А хто ў черамачку жыве, хто ў невысокім жыве, ква. Пі-пі, я мышка-нарушка, а ты хто? А я жабка-паскакушка. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. А мы тут з Цёмам у лялечны тэатр гуляем, казкі ўспамінаем. Які добры занятак. Дзядулечка, а вы казку Черамок ведаеце? А як жа, яе ж усе ведаюць. А вось ці ведаеце вы, што ва Украіне ёсць амаль такая ж казка, толькі назва яе не Церамок, а Рукавічка. О, чуў, Рукавічка. А там што, звярыні ў церамочку жывуць, а ў рукавічцы? А, менавіта так. Ой, цікава, як, значыць, у розных месцах адны і тыя ж казкі па-рознаму расказваюць. Атрымліваецца, што так. А вось скажыце мне, якія парсючкі вам з мультфільмаў ці казак падабаюцца? Ну, мне вельмі падабаецца Нюша з мульціка «Рэактыўнае парася». Яна такая смелая і смешная, ой, і такая выдумляка. Ой. Зусім як ты, Топ. А табе, Цёмачка? А мне Наф-Наф з казкі «Тры парася» падабаецца. А чаму? А таму, што Цёма сябе такім жа разумнікам лічыць. Да, Наф-Наф самы кемлівы сярод братоў. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дамы з саломы і галінак пабудавалі, а ён зрабіў мураваны дом. Во-во! І задумы шэрага ваўка не здзейсніліся. Давайце мы гэтую сцэнку з казкі прайграем. О, я за! Мы з табой, Цёма, парасятамі будзем, а вы, дзядулечка, шэрым ваўком. О, я ваўком? Ну, вядома, вы ж значна большы за нас і рыкаць добра зможаце. Вось паспрабуйце. Рррр. Які неўпэўнены ў нас рык атрымліваецца. А давайце яшчэ раз так грамчэй. О, вось ужо лепей. Пачынаем з таго месца, калі парасяты схаваліся ў мураваным доміку Наф-Нафа, да якога падбег шэры воўк. Давай. І я падрыхтуюся. Ку-ку. Ку-ку. Нам не страшны шэры воўк, шэры воўк, шэры воўк. Дзе ты ходзіш, злосны воўк? Стары страшны воўк. Ку-ку-ку. Хто там? Ой, гэта я, маленькая бедная овечка, адстала ад чарады. Пусціце мяне пераначаваць. Ой, не, дзядуля Дабрадзей, пра авечку раней у казцы было, калі воўк да доміка Нуф-Нуфа падыходзіў. А, зразумеў. Ой, нарэшце. Хто там? Адчыняйце зараз жа і без размоў. Ого, як бы не так і не падумаем. Ну, калі ласка, я ж вам падарункі прынёс. Дзядуля Дабрадзей, вы зноў усё пераблыталі. Воўк павінен адказаць, што зараз парасятак есці будзе. Ну, а калі я не хачу? Што не хочаце? Так калі я не ем парасяціны ўжо шмат гадоў. Вы, можа, і не, а вось шэры воўк абавязкова. Так, а калі мой шэры воўк не такі? Ён добры, як і я, і таксама вегетарыянцам стаў. Што, можа быць такое? Ну, не ведаю. А ты як лічыш, Цёма? Ну, вядома, можа, але не ў гэтай казцы. Ага. Ой, так а хто нам забараняе прыдумаць сваю казку пра парасятак і ваўка? Ну, а што? Мне падабаецца такая ідэя. І мне падабаецца. Ну, тады пачынаем з таго жа месца. Ку-ку! Нам не страшны шэры воўк. Шэры воўк, шэры воўк. Дзе ты ходзіш, злосны воўк? Стары страшны воўк. Хто там? Адчыняйце зараз жа і без размоў. Ого, як бы не так, не падумаем. Ну, і я ж вам падарункі прынёс, калі ласка. Ага. Так мы табе і паверылі. Ого, ты хітры і злы, і дзядзьку. Ой, гэта я раней такі. такім быў, а зараз я змяніўся. Чаго б гэта? Не верым. Ну, проста мне надакучыла аднаму быць без сяброў. Дык што, ты хочаш быць нашым сябрам? Ага. А што? Такога яшчэ не было, каб шэры воўк сябрам і абаронцам парасятак быў. Паверым яму. Паверым. Тады і песню нашу трэба перайначыць. Ага. Давайце ўсе разам. 3, 4. Нам не страшны шэры воўк, шэры воўк, шэры воўк. Сябра наш разумны воўк, мілы добры воўк. Бачыце, якая добрая казка ў нас атрымалася. Дзякуй вам, дзядуля Дабрадзей. Калі ласка, сябраваць заўсёды лепш, чым ваяваць. Правільна, тым больш, што гаспадаром гэтага года з'яўляецца міралюбівае парася. Фу, а ты адкуль ведаеш? Гэта ўсе ведаюць. І добра, што ў нашай казцы таксама перамагло сяброўства. Ну а зараз глядзім мультфільм. Глядзім! Ось, ну а зараз, деточки мои любые кветочки, у ложечки отправляемся. І адпачываць збіраемся. Добрай ночы усім. Вочки закрываются, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.